Добрый дзень, паважаныя сябры, вас вітае аддзел рамёстваў і традыцыйнай культуры, і я Наталья Шчалканогава, кіраўнік фальклорнага гурта Талер. Песня «Самы кароткі шлях да сэрца чалавека». Любыя мае жанкі, дык давайте спяваць разам і пачнём з бяседнай песні «Ой, пайду я лугам-лугам», запісана ад Гэлі Сімашка з вёскі Феліксава. Спявайце разом з нами. Ой,